Турнір «Мемарыял Тані Карпінскай» па настольным тэнісе прайшоў у Магілёве. Гэта адзін са старэйшых штогадовых тэнісных турніраў Магілёўшчыны. У гэтым годзе спаборніцтвы праходзяць у 53 раз. Удзел у турніры па настольным тэнісе прынялі маладыя спартсмены Беларусі і Расіі. Усяго больш за 100 тэнісістаў у дзвюх узроставых катэгорыях. Гэта рэйтынгавы турнір. Лепшыя спартсмены набіраюць неабходныя балы для будучых рэспубліканскіх турніраў. Так, сярод юнакоў пераможцам стаў прадстаўнік Гомелю Арсеній Рашчэнка. У малодшай групе сярод дзяўчынак золата і срэбра атрымалі магілёўчанкі Вероніка Баранова і Марыя Хальчыцкая. Вся у нас жеребьевка потом на первенстве Республики Беларусь, все по рейтингу и необходимо участие в таких турнирах. А тем более к нам приехали спортсмены из Брянска, из Смоленска, из Московской области три человека приехало. И мы очень рады тому, что вот так вот нас не забывают. Сергей Пехлин, Гордей Ягоров, Александр Артемьев, новини региона.